Яны запалілі факелы, бо Абель упэўніў іх, што дзякуючы адмысловай сістэме цыркуляцыі паветра дыхаць тут так жа лёгка, як і на паверхні. Параход, сыходзячы глыбока ўніз, хутка вывеў іх у невялікае памяшканне, круглае, якое, як растлумачыў Абель, знаходзілася прама пад пляцоўкай, на якой месціўся алтар. У памяшканні, здавалася, нічога не было. Толькі проста прамавугольнік алтару і вялікае распяцце над ім, натуральны чалавечы рост, пад якім на алтары стаяла фігура дзевы, зробленая так, што яна здавалася жывой, дыхаючай. Мармуровая дзева была апранутая ў шыкоўнае чорнае ўбранне, свабодную туніку на ўсходні манер. Яе галаву пакрываў вялікі кавалак расшытай тканіны. Яна стаяла на каленях, апершыся адной рукой на камень, нібыта застыла ў адчаі, а другую руку працягнула ўгару, туды, дзе, здавалася, яе вочы бачылі нябачнае распяцце, да якога яна хілілася, і ў гэтым імгненні руху застыла, схопленая ў палон ад вечнасці. Мармур быў расфарбаваны так, што яна здавалася жывой. Яе скура была бледнай, вочы цёмнымі, вільготнымі ад слёзаў, з вялікімі кругамі пад імі, якія, аднак, не псавалі яе прыгажосці, а надавалі ёй яшчэ больш велічы. Яе чорныя бліскучыя валасы ракой ліліся з плечаў, туніка на грудзях расхінулася, але ж яна гэтага не заўважала. І яна нагадвала яе. Дарэчы, яна была ёю. Падабенства не проста ўражвала, яно палохала. Перад ім на каленях, працягнуўшы руку ў паветра, з выразам адчаю і болю на твары стаяла яна. Летыцыя, Марыя Магдаліна. Яны ўвайшлі і ціха сталі насупраць крыжу, уражаныя прыгажосцю, адкрыўшыся перад імі. Вялікае распяцце таксама нібыта дыхала, напоўненае незямной моцай і ўзнёсласцю. Чалавек на ім. Вялікі, моцны, увесь пакрыты крывёю, якая цякла з яго ранаў, нахіліў галаву наперад і ў бок, нібыта страціўшы нарэшце прытомнасць. Яго выраз быў светлым, спакойным, прыгожым, хоць цень болю і пакуту яшчэ марудзіла на ім, нібыта цёмная хмара. Яго чорныя валасы захіналі твар, барада апусцілася на грудзі. Мышцы, напружыўшыяся ў апошнім намаганні адарвацца, яшчэ не згубілі свайго рэльефу, але цела апусцілася на руках, і было відавочна, што яго спасцігла смерць, з якой ён толькі што адчайна змагаўся. Яго светлы твар кантраставаў з выразам адчаю на твары жанчыны, на якім адбілася нечалавечая пакута. Дыяманты слёзаў беглі па ім зяючы, пакрывалі аголеныя грудзі, разбіваліся ля яе ног. Жанчына цягнулася да яго, не магла дацягнуцца. Нарэшце, па ўзмаху рукі Абеля яны павярнуліся ў бок і ўбачылі там другую скульптурную групу. Тая жанчына трымала ў руках яго цела, знятае з крыжу, якое ляжала перад ёй на зямлі. Яго плечы апіраліся на калені, і яна прыціскала яго галаву да грудзей, накрыўшы чорным саванам свайго покрыва.